Ньюсмейкер гэтага тыдня надвор'е. Цыклон Даніэла прынёс у нашу краіну завіруху, ледзяны дождж, самае вялікае снежнае покрыва. Зафіксавана яно ў сталіцы і Віцебскай вобласці звыш 30 сантыметраў. У ліквідацыі наступстваў снегападу актыўна прымаюць удзел усе: ратавальнікі, даі, энергетыкі, дарожныя службы, ну і неабыякавыя жыхары краіны. Сітуацыю ацаніў наш корэспандэнт Александр Харавец. Толькі ў сталіцы на уборку вуліц выйшлі звыш 8 сотен адзінак спецтэхнікі і больш за 20 тысяч чалавек. Штодзень з Мінска вывозілі каля 120 тысяч кубаметраў снегу. Для параўнання, гэта гара памерамі ў 9-павярховы дом даўжынёй у 8 пад'ездаў. Менавіта на гэтую пляцоўку і звозяць снежныя прэзенты ад Даніэлы ў кругласутачным рэжыме. На пад'езд да палігона чарга з грузавікоў. Даже поесть некогда. Машины, вы видите, идут одна за одной. 55 машин прошло вы сейчас. Но это ж не по одному рейсу они сделали. А они сделали, ну, самое мало 5 рейсов. Зрэшты, мінчане і самі ўзяліся за лапаты і актыўна расчышчалі снег у сваіх дварах і на парковачных месцах. Далучыліся да работы прадпрыемствы і арганізацыі. Валанцёры дапамагалі пенсіянерам пазбавіцца ад наступстваў цыклона. Хлопцы, не дзярыце надта, не надо, ўжо ж вычысцілі. У Магілёўскай вобласці ад капрызнай Даніэлы больш за ўсё пацярпелі Бабруйскі, Глузкі і Асіповіцкі раёны. Тут прайшоў ледзяны дождж і пакінуў без электрычнасці сотні вёсак. Падчас ліквідацыі наступстваў на месцах працавалі дызельныя электрастанцыі. У першую чаргу энергію падалі ў дзіцячыя садкі, амбулаторыі і школы. У Гомельскай вобласці малодшая сястра Хаўера пакінула пасля сябе мокры снег і дождж з маразамі. Дарогі і тратуары літаральна пераўтварыліся ў каток, так што працы дадалося і медыкам з галалёднымі траўмамі і абмаражэннямі. За дапамогай звярнуліся нямала пацыентаў. Первая помощь – это в теплом помещении снять одежду, осмотреть. Если человек чувствует какой-то дискомфорт в пораженной конечности, ни в коем случае не растерять никакими компрессами спиртом, тем более снегом, еще чем-то. Самая хорошая помощь – теплое помещение, положительные эмоции, горячее питье, чай, кофе, молоко. Пораженный участок конечности наложить теплоизолирующую повязку. У паўночным рэгіёне цыклон бушаваў суткі, але клопатаў жыхарам абласнога цэнтра пакінуў нават больш, чым Хаўер у сакавіку 2013-го. Тады ў Віцебску за суткі выпала 1,5 дэкадныя нормы ападкаў. Цяпер у 2 разы больш. Напрыклад, у Сінно вышыня снежнага покрыва дасягала 32 сантыметраў. Асабліва цяжка прыйшлося вадзіцелям. Аўтобусы безнадзейна загрузалі ў снезе. Каб іх выцягнуць, даводзілася выкарыстоўваць спецтэхніку. Все сотрудники, все, которые есть, все работают. И территория наша Ленина, Суворова и Советская. Вот все убираем. Во дворах ЖЭО убирает. В первую очередь мы убираем пешеходные переходы, мосты и остановки. А потом уже тротуары и все остальное. Лопаты всем выданы, как бы инструмента хватает для работы. На уборку снегу по всей краіне выехалі некалькі тысяч адзінак спецтэхнікі. Працоўны дзень пераходзіў у працоўны вечар. Як вынік, сотні тысяч кубаметраў вывезенага снегу і практычна ідэальны рэжым працы грамадскага транспарту. А вось аграрыяў Даніэла парадавала. Спецыялісты сцвярджаюць, чым больш снегу, тым больш шансаў атрымаць добры ўраджай. Тоўстае снежнае покрыва – выдатная футра для раслін. Глубина покрова тоже очень важна, потому что растения более выдержат под снегом, потому что почва сейчас промерзла до 15-20 сантиметров. Побольше снега. Вот тогда, я думаю, мы будем с урожаем, и с зерном, и с хлебом. Як кажуць спецыялісты, снежная зіма ў тым ліку зможа ўраўнаважыць водны баланс рэк, акрамя таго павысіць і ўзровень грунтовых вод. Александр Харавец, агентство Теленовин.